Вітаю, сябры. Сёння маю хэнч, маю настрой паказаць вам тое, што мне спадабалася, абурыла, насмешыла, шакавала і з таго, што я бачыў і пачуў у інтэрнэце. Вельмі насмяшыў ролік з Лёхай Бяловым, смешным дацэнтам шлёндрай, які з разумнай пысай пірдоліць глупоты на самыя розныя тэматы. Послухайте, калі ласка, 23 секунды. Поляки сегодня, порядка 5% уже живет за чертой бедности, людям есть нечего, люди не могут себе позволить вдвоем с ребенком куда-то в центр поехать, потому что билеты дорогие на автобус, на трамвай, на троллейбус, поэтому ездят по одному, там, если надо, по каким-то делам. Представляете, до чего дошло? То есть не может купить талончик на проезд сегодня. Факты пра Польшу Лёха не прыдумаў. Ён наўпрост взяў гэтыя факты са статыстыцы Белстату і праз агаворачку па Фрэйду распавёў пра рэчаіснасць на Беларусі. Ну, то бок замяніў Польшу на Беларусі, там Беларусь на Польшу. Як кажуць, паверыў у асабістую прапаганду. Насамрэч, польскія жабракі адпавядаюць такому цвёрдаму беларускаму сярэдняму класу. І я вось чамусьці узгадаў, што Польша, жабрацкая Польша, па словам Лёхі, выплачвае мне, уцекачу, чалавеку, які не мае да Польшы аніякага дачынення, штомесячна 200 еўра, ну, плюс сацыяльная і медыцынская дапамога. І пакуль адзін канал прапаганды піздзіць, што палякі нішаюць, другі распавядае аб тым, што беларусы не ў стане аплачваць камуналку. Глядзіце відэа. Задолженность жителей Бреста за жилищно-коммунальные услуги составляет более 450 тысяч белорусских рублей. Такой расклад требует жестких и решительных мер. Почему вы не платите? 10 тысяч должен. Сацыяльная дзяржава ва ўсёй яе прыгажосці. Слава Лукашенко! Шакаваў мяне міліцыянт з Магілёва, начальнік папраўчай калоніі нумар 15 Лёха Лазаренко. Ён, як расказаў адзін з ягоных былых падапечных, арганізаваў на сваёй гаспадарцы новаўвядзенне пахода зэкаў у краму. З лютага 2024 года, значыць, ён зрабіў так, што першымі ідуць мужыкі ў краму, другімі ідуць, як бы гэта падэлікатней выразіцца, нізкі статус, то бок петухі, людзі, якія сядзяць за такія ганебныя учинки типа гвалту неполногодовых. И Лазаренко придумал такую фигню, что все политические ходят после петухов. То есть, естественно, это неприемлемо вообще, как бы, в принципе. И як повели себя политично? Все отказались. Все ушли в отказ. Но потом пошли репрессии. Очень серьезные, то есть там кого-то посадили. На ШИЗа. Да, и на очень долго. Аб чым думае спадар Лазаренко, я не ведаю, але дакладна ведаю, што ў будучыні і, спадзяюся, самай бліжэйшай, яго чакае зона, таму што на Магілёў 15 за ім ідзе дурная слава таго, што ён садыст і любіць ужываць сілу супраць беззбройных арыштантаў. То бок любіць піздзіць зэкаў, у тым ліку і нагамі. Думаю, што Лёхі будзе недаспадобы, што за гэты учынак, за вось такой змену наведвання крамы яго апределят в петушатню, а можа і наадварот, яму гэта спадабаецца. Ну, прынамсі, ён заўсёды будзе там з сацыяльна блізкімі яму людзьмі. Міністэрства ўнутраных спраў зрабіла чарговую спробу падняць ці ўзмацніць імідж міліцыі і, як заўсёды, аблажалася. На мінулым тыдні яны запусцілі інфармацыйную атаку, нібыта у Івацевічах лейтэнант міліцыі выратаваў мужчыну
наўпрост з-пад колаў цягніка. Гэта было так навязліва, што я быў вымушаны праглядзець гэтае відэа. І зараз вам пакажу, што мус знова збрахаў. Стоп. Вось тут добра бачна, што мужчына, который упаў, а разам з ім мужчына ў чорным знаходзяцца ад цягніка на бяспечнай адлегласці. А калі цягнік параўнаўся з імі, бачна наогул, што яны знаходзяцца на іншых пуцях. Незразумела, ад чаго гэты прыгожы міліцыянт уратаваў мужчыну, бо відавочна, што калі б не было гэтага міліцыянта, то з мужчынай нічога прыкрага бы не здарылася. Нават калі б Іван Стасевіч і насамрэч выратаваў бы гэтага чалавека, ну што ж, гэта ягоная абраза, ён жа міліцыянер. Ну вось паглядзіце, напрыклад, мус жа нічога не пісаў, як геройскі мусара забілі Аляксандра Тарайкоўскага, Рамана Бандарэнка ды іншых. Ну муж жа аб гэтым не трубіў. Чаму? Правільна, таму што гэта звычайная міліцыянская работа. Забіваць і гвалціць свой народ. Руціна. А наогул выпадак, калі міліцыя беспаспяхова нацягвае на сябе станоўчы імідж, не першы, але як бы воўк не нацягваў на сябе авечую скуру, адусюль відны яго акрываўленыя клыкі і капцюры. Усім добра вядома, што мус гэта ніякія не праваахоўнікі. Усім добра вядома, што мус гэта банда злачынцы Лукашэнкі. Апрычнікі сіпатага нелюдзя, што чыняць генацыд беларусаў. І я вельмі хачу і спадзяюся, што хутка убачу вашыя ябальнікі, калі Лукашенка уляціць у Саудаўскую Аравію ці проста здохне, і як вы будете разграбаць за ім ягонае лайно. Всяго добрага, дзякуй, што былі са мной, гэта Сергей Пятрухін. Хутка ўжо ўбачымся на канале Народны рэпарцёр. Ён быў натхнёны і малады, іх незалічона было. Ён на плошчы вёў гарады з песняй, што блізка святло. І запальвалі свечкі яму, плыў панад плошчаю дым. Ён спяваў, зруйнуем турму, яны спявалі за ім. Разбуры турмы муры, прагнеш свабоды, то бяры. Мур хутка рухне, рухне, рухне і пахавае свет стары.